Вітаю вас, шановне спадарства. Гэта клуб Хельсінг, і я яго кіраўнік Вейсал Владислав. Вось уже трэці месяц у нашай краіне ідуць прэзідэнцкія выбары. У мітусне гэткай падзеі няма часу займацца лазертагам, ды і няма з кім, так як усё насельніцтва гуляе ў другую папулярную фры-ту-плэй гульню. Аднак мы ўжо патроху звыкліся з гэткім рытмам жыцця, і калі ў лазертаг гуляць няма з кім, да і некалі, то выпуск навін можна аднавіць. Такім чынам, сёння 7 кастрычніка і вось якія навіны нам вядомы на дадзены момант. Заснавальнік клубу Future Soldier звярнуўся з прапановай стварыць народны лазертаг. На думку прапаноўцы, гэты фармат паспрыяе папулярызацыі лазертагу, бо ён будзе мець адзіныя правілы гульні і быць больш даступным гульцам па кошту абсталявання. Таму што любы жадаючы зможа танна купіць у краме неабходныя камплектуючыя, у тым ліку плату Arduino, вось яе самы папулярны варыянт Arduino Uno, таксама ёсць шмат другіх канфігурацый. Спампаваць з інтэрнэту праграмную прашыўку ды сабраць бюджэтны тагер для гульні. Адзінае, што мне не зразумела, навошта для вузкага накіраванага функцыянала выкарыстоўваць іншыя каманды, якія адрозніваюцца ад усеагульнага Milestack 2. Для ўзроўня страляю, паражаю дастаткова ўжо існуючых каманд. А вось калі распрацоўваеш складанае праграмнае забеспячэнне з мноствам рознага функцыянала, то можна зрабіць свае каманды, як у свой час зрабілі Polygon і LSD. Але час паказаў, што для ўсеагульнай гульні патрэбны адзіны пратакол, які з'яўляецца Milestack 2. У адваротным выпадку гульцы змогуць гуляць толькі з сваёй суполкай. Падобнае зараз адбываецца ў творцы Polygon, але яны спрабуюць давесці да розуму агульную прашыўку і давучыцца да агульнай супольнасці гульцоў са сваім абсталяваннем. Што з гэтай прапановы атрымаецца, спадзяюся, пабачым у бліжэйшы час. Вытворца ў лазертаг абсталявання LSD паўдзельнічаў у выставе Rappa Expo ў Маскве, дзе прапанаваў увазе наведвальнікаў свае новыя распрацоўкі. Сярод іх металічны макет штурмавой вінтоўцы з сістэмай Bullpup Shack-12. Новая галаўная павязка, якая увабрала ў сябе лепшыя тэхнічныя рашэнні в лазертаг супольнасці. Шматфункцыянальная аптэчка. Вытворца лазертаг абсталявання Лазервар правёў сваю штогадовую прэзентацыю. За гадзіну прэзентацыі шмат чаго было сказана, але з навінак, якія кідаюцца ў вочы, гэта новы пластыкавы макет AR-15. Новая галаўная павязка. Цыфравы сцяг. Вытворца лазертаг абсталявання Farpost актыўна рэкламуе сваю новую арэнную сістэму Galaxy Eclipse. З таго новага, што я змог заўважыць, геаметрыя тагераў крыху зменена і на іх выкарыстоўваюцца бамперныя наканечнікі новай канструкцыі, новыя жылеты і новае праграмнае забеспячэнне. Больш падрабязная інфармацыя ў апісанні пад відэа. Усім вялікі дзякуй за ўвагу. Жыве Беларусь!